Добрый дзень. І сённяшні стрым ён будзе пра такую тэму, якую мы ўжо закраналі некалькі разоў пра стрымах Юстыніяна і на стрымах пра ўсходнюю рымскую імперыю цалкам. Гэта такая культурна-тэалагічная састаўляючая рымскай імперыі, хрысціянства і з чым яно ўзаемадзейнічала. Вось мне так хочацца болей распавесці пра гэта, як атрымалася, што вось зараз ёсць розныя канфесіі хрысціянства, што у кожнага з іх свая тэалогія і як гэта ўплывала на гісторыю. Вось менавіта пра гэта будзе сённяшні стрым. Пачнем з тэмы ўсхода і захада. Як мы памятаем, у нас было дзве рымскіх імперыі. Она на ўсходзе і адна на захадзе. Она болей старажытная, урбанізаваная і развітая, іншая болей аграрная і болей пад нападам германскіх плямёнаў. Вось. Гэта таксама палітычная сітуацыя цалкам адлюстроўваецца на сітуацыі тэалагічнай і рэлігійнай у рэгіёнах. Бо пачнем з усхода. Старажытній, багаты і таксама вялікі культурны пласт. Бо древнегрэцкія філосафы, іх тэксты, сірыйскія філосафы, частка егіпецкай, ось Левант, гэта вельмі вялікая крыніца старажытнай культуры, адкуль магчыма браць веды. Той жа стоіцызм, платанізм, гэта ўсё не з'яўлялася ў вакууме. Гэтыя тэксты былі ў доступе і з імі маглі ўзаемадзейнічаць хрысціяне. І таму такія людзі, як Афанасій Александрыйскі і Грыгорый Багаслоў, яны выступалі за тое, што ў хрысціянства трэба не цалкам абмяжоўвацца ад гэтых паганскіх тэкстаў, але яны выступалі за тое, што, магчыма, ўсё ж такі ў гэтых тэкстах ёсць кропелька праўды. І, як выражаўся Грыгорый Багаслоў, што сад, што паганская літаратура — гэта сад, адкуль магчыма збіраць толькі каштоўныя плады. Бо так, там ёсць шмат таго, што з хрысціянствам не суадносіцца, яны гэта і разумелі. Яны таксама гаворылі, што гэта паганства, гэтае філасафічнае навуковае развіццё, гэта была падрыхтоўка да хрысціянства, каб грамадства было гатовым. Бо калі б грамадства гатовым не было, то, магчыма б, і хрысціянства так добра б не распаўсюдзілася, і яно б зараз не мала такі фундамент, такое асяроддзе, у якім яно зараз развіваецца і ідзе далей. Магчыма б, яно б ніколі не прасунулася, і ніхто б не ўбачыў і не ўратаваўся. Але ж яны выступалі за тое, што трэба неяк узаемадзейнічаць з гэтым паганскім пластам і не абмяжоўвацца. Шмат культуры ў рэгіёне, вельмі шмат. Таксама шмат вучоных людзей у рэгіёне, багасловаў, тэолагаў, у іх ёсць магчымасці, бо ёсць людзі з дастаткам, іх значна больш, чым на захадзе. І у людзей з дастаткам ёсць нейкія мэта і нейкія думкі, што у меня ёсць сыны, а давайте я аднаго з іх аддам у рэлігійную сферу. І не ведаеце, не проста ў манастыр, каб ён манахам быў, а я думаю, што у яго вялікая будучыня, ён можа пайсці ў епіскапы, у багасловы, і ён разумны, чаму не? І таму такіх людзей шмат, яны даюць у багасловы, таму у нас шмат багасловаў, шмат тэолагаў, theо, Бог з грэцкага, і логос, слова, сэнс, то есть багасловы. Шмат такіх людзей і суадносна у розных частках імперыі. Шмат толкаванняў Бібліі, таму менавіта з-за багатага і за развіцця рэгіёна і ўзнікаюць шмат спрэчак, значна больш, чым на захадзе тым жа. Таму што багасловы з Егіпта маюць сваё меркаванне. У Александрыі там увогуле іншае. Ёсць багасловы ў Грэцыі, іх таксама свая школа, і гэта ўсё ўжо на працягу некалькіх стагоддзяў варыцца, і гэта мае проста выліцца ў нешта. Мае выліцца ў такую з'яву, дзе гэта трэба структураваць, дзе трэба меркаваць усе пытанні. То есть на ўсходзе быў запыт на структурызацыю, таму што было шмат пытанняў, але адказу менавіта, якое пытанне мае правільны адказ, адказ на гэтае пытанне, іх таксама было шмат, але які быў верным, усе спрачаліся. І таксама на ўсходзе пытанне улады, палітыцы, як з гэтым усім суадносілася рэлігія, бо царква як рэлігія гэта было не антонім палітыцы, не тое, што гэта па-за палітыкай, гэта толькі мараль. Не, гэта менавіта быў прамым працягам, бо імператарам варта было азначыць, што яны прытрымліваюцца афіцыйнай галіны хрысціянства, варта было значыць гэтую самую афіцыйную галіну хрысціянства, каб быць бліжэй да людзей. Бо калі на выбары, што а я хачу прытрымлівацца не агульнай галіны хрысціянства. Ведаеце, такая я быў у Фесалоніках, і там былі вельмі крутыя
такія хрысціяне, якія не папулярныя, але ж мне вельмі спадабалася іх тэалогія. Прыму-ка іх хрысціянства і зраблю-ка яго афіцыяльным. Калі імператар гэта рабіў, то доўга ён імператарам не быў. Усё ж такі ва ўсходняй рымскай імперыі была праблема са спадчыннасцю ўлады, і калі ты рабіў такія непапулярныя крокі, непапулярныя дзеянні, то у цябе легітымнасці не надавалася, і доўга ты на пасце імператара не трымаўся. Таму варта было трымацца афіцыяльнай рэлігіі. Варта было падтрымліваць афіцыяльную рэлігію, і ўзамен афіцыяльная рэлігія падтрымлівала і ўладу, і імператара. Давала ідэю, давала грошы фінансавання ў час крызісу. І вось улада і рэлігія, было у сінергіі між сабой. І вось менавіта не было зразумела, а хто каго насамрэч трымае. Імператар царкву або царква імператара, бо так, царква дае легітымнасць імператару, імператар дае фінансаванне царкве і дапамагае ёй часам у адміністратыўных справах. У час крызісу імператар дапамагае царкве, у час іншых крызісу царква дапамагае імператару. І вось, калі нітачкі кіравання вядуцца і ад першага да другога, і ад другога да першага, хто каго насамрэч трымае? Або ніхто нікога ўвогуле не трымае. Вось. Гэтыя інстытуты ўлады, улада рэлігійная і ўлада светская, улада імперская, яно існавалі паралельна між сабой і былі неад'емнай падтрымліваючай часткай адзін аднаго ва ўсходняй рымскай імперыі. І, трошкі адсунемся, вось. Да неафіцыйных галін хрысціянства. Таксама, вось, калі ты вызнаваў трошкі іншую, вось, трошкі такую неафіцыйную галіну хрысціянства, вось, нейкую мясцовую, то ты, наадварот, паказваў, што я, трошкі не вызнаю легітымнасць імператара. Так, ты мог казаць, што, добра, у нас у дзяржаве частковае свабодна веравызнанне, таму, вось, я падтрымліваю імператара, плачу падаткі, але ж, вось, у мяне такая канфесія. Так, але ж магчыма было сапраўды казаць, што, ага, вы ведаеце, я імператара так не люблю, дык я хачу нават прыняць манафізіцтва, каб паказаць, што я болей імператара не люблю. Бо калі я прыму афіцыйную галіну хрысціянства і тым часам буду не любіць імператара, на мяне вось паглядзяць іншыя мае сувернікі і кажуць, што выбачай, ты што робіш, ты не за нас, friendly fire нейкі атрымоўваецца. Таму вось, уже звязка антыуладная, звязка праўладная. І у антыуладнай звязкі часткова былі іншыя такія галіны хрысціянства, і таксама не хрысціянства, юдэйства, маніхейства, потым адаб'ецца галіна такая хрысціянства, нестарыянства, яно будзе вось у супрадзенні ўлады часамі. І калі ты будзеш менавіта выбіраць іх, каб супрадзейнічаць уладзе, то гэта будзе цябе даваць некаторыя бонусы у знаходжанні сваіх сяброў у справе змагання супраць імперскай улады. Таму рэлігія і тэалагічныя справы, тэалагічныя пытанні, якія потым часткова расколіць адзінае хрысціянства на некалькі галін, гэта было не толькі пытанне выключна тэалагічнае і пытанне багасловаў. Гэта было пытанне ўлады, ідэнтычнасці людзей і паўсядзённага жыцця людзей. Бо, зноў жа, вось, калі ты нават землеўладар, і у цябе ёсць дачка або сын, і цябе трэба іх за некага аддаць. І ты думаеш, што вось ёсць кола з такіх хрысціянаў, ёсць кола з іншых хрысціянаў. І калі ты належыш да адной канфесіі, адно з гэтых колаў для цябе зачыненае, а іншае, наадварот, адчыненае. Гэта было не заўсёды так, бо калі з'яўляліся гэтыя галіны хрысціянства, яны цалкам адзін аднаго не выключалі. Вось, калі ты там бачыў, што вось ёсць нейкі егіпецкі хрысціянін, яго трошкі іншае толкаванне, ёсць армянскі хрысціянін, ёсць сірыйскі, а ёсць там афіцыйны, які сядзіць у Канстантынополі, ўсё яшчэ прызнавалі легітымнасць адзін аднаго. Яны казалі, што так, мы ўсе браты ва Хрысце. І значыцца так, магчыма было аддаць сваю дачку за сына хрысціяніна з іншай канфесіі. І гэта было прымальна. І вось, на ўсходзе ўсё такое высокае, пытанне тэалогіі, пытанне ўлады, пытанне ідэнтычнасці. І вось што за пытанне? Пытанне прыроды Хрыста. Але давайце зараз трошкі адсунемся на захад, адкуль мы і пачыналі. Што у нас адбываецца на захадзе? Якая роля рэлігіі, веры там? На захадзе у нас заходняя Рымская імперыя. Пакуль яшчэ пачатак 5 стагоддзя.
распадаецца, гунны, ўсё такое, але ж набірае моц палітычную, рэлігійную такі чалавек, як епіскап рымскі. Бо у яго ёсць апостальская пераемнасць ад самога апостала Пятра. Ён гаварыць, што вось нават у першым стагоддзі нашай эры прыйшоў да нас сам апостол Пётр са святой зямлі і даў нам ключ і казаў, што вось мы спадчыннікі апосталаў, і ў нас апостальская пераемнасць. Таму вось епіскап рымскі гэта першы сярод роўных. Гэта такі самы круты епіскап мае быць. Бо мы вось, а вы ад апосталаў, сябры мае, якія сядзяць у Канстантынополі, у Александрыі, у Антыёхі. Вось да вас апостал прыхадзіў, а да мяне прыходзіў. Таму, бачайце, я самы круты. Таму вось на працяжэнні першай паловы першага тысячагоддзя нашай эры вага папы рымскага, яшчэ не папы, епіскапа рымскага расце, але ж адбываецца Рым паў Цэнтурыён у 476 годзе, Адакар, і ў якім стане мы знаходзім заходняй рымскую імперыю. Нейкія арыянцы, германцы, неправільныя хрысціяне, як аб іх думалі насельніцтва лацінскае заходняй рымскай імперыі, які там увогуле штосьці, якую-то лухту гавораць пра Хрыста. Вось яны намі зараз пануюць. Мы, выбачайце, яны не нашы аднаверцы. Яны нейкія еретыкі. І вось я чалавек. Я згодзін, там нейкія саборы прыйшлі на ўсходзе, штосьці там адбылося, вось я з гэтым цалкам згодзін. Яшчэ там сядзіць епіскап у Рыме, я таксама з ім згодзін. Але ж, гэтыя арыянцы, яны, не крутыя. І гэтыя арыянцы, яны, насамрэч, і валодаюць вось гэтымі палітычнымі фарміраваннямі. Нейкімі каралеўствамі, астготаў, вестготаў, вандалы, франкі прыйшлі, вось штосьці там адбываецца, яны валодаюць, але ж сапраўды лаціняне, якія там жылі, гэты субстрат рымлянаў, які яшчэ застаўся, яны валодалі толькі малымі начынкамі зямлі, вось, надзеламі на зямлі. Это была малая арыстакратыя, сапраўды лацінская, сапраўды такая, афіцыйна хрысціянская. І гэтыя землеўдары яны шукаюць. Вось, а дзе мне знайсці ідэю? Раней у нас была імперская адміністрацыя, якая прыкладвала дарогі, якую я плаціў падаткі, якая абараняла мяне, якая давала мне ідэю аб вялікім, магутным Рыме, якая давала мне ідэю аб імперію Сінефіны, якая давала мне адчуванне, што вось я належу да найсамай вялікшай цывілізацыі ва ўсім свеце. Але зараз гэтай імперыі няма. Зараз нічога няма. Не прыходзіць імперскі адміністратар, падаткі не збірае, масты не будуюць, дарогі не будуюць, нічога няма. Але ёсць царква. І царква, яна ўстае на месца гэтай адміністрацыі. Царква становіцца сродкам самаарганізацыі на месцы. Бо вось цябе трэба пабудаваць мост, але ж вось усім вёскай сабрацца, сапраўды размеркаваць, хто што будзе будаваць, хто пойдзе лес валіць, хто будзе камень здабываць, хто будзе абараняць вёску, каб нейкі злы вандал не прыйшоў ад вас усё апошняе нядобра. Вось гэта ўсё трэба размеркаваць, і гэта насамрэч патрабуе, на час патрабуе нейкага галоўнага чалавека, які ўсіх будзе слухацца. І вось хто гэты чалавек, які будзе галоўным на час? І на гэтую кандыдатуру становіцца царква. І вось вы прыходзіце ў цэркву кожную нядзелю, вы бачыце адзінага, то есть гэта месца камунікацый. Святар, які ёсць у царкве, гэта самы аўтарытэтны чалавек у вашай вёсцы. Чаму так? Не таму, што ён зараз кожнаму мячу вам зараз глотку перарэжа, але ж таму, што вы да яго прыходзіце кожную нядзелю, спавядаецеся, то есть ён пра вас усё ведае, і вы таксама бачыце яго як, амаль што самага святога чалавека. Вось у вас, канешне, ёсць сусед Васілька, вы ведаеце, што ён там моліцца шмат разоў, што ён там у Кентэрбюры хадзіў, але ж святар. А вы ведаеце, што наш святар быў у Рыме, у тым самым Рыме, які сталіца імперыі. Ён Калізей бачыў, ён там бачыў магілу Цэзара, ён там бачыў шмат чаго цікавага, ён там бачыў самога папу, самога епіскапа рымскага ён бачыў. Вось гэты чалавек, ён для вас аўтарытэт не таму, што ён вас зараз трымае ў пастцы, у чым, але таму, што ён важыць шмат. Ён такі самы круты чалавек у вашай вёсцы.
І таму калі прыходзіць месца самаарганізацыі, ён прапануе: так, добра, ведаеце, вось у мяне была адукацыя, я ведаю, як лічыць, як усё разлічыць, таму вось, калі ласка, ты, Васілька, ідзі рубі лес, ты добра рубіш лес, вось ты ідзі абараняйся нашу вёску, пакуль каб ніхто не прыйшоў. Ты добра будуеш, я пойду з табой вось будаваць мост, я буду планаваць, як гэта ўсё зрабіць, каб мост не рухнуў у першыя 2 тыдні. Вось самаарганізацыя, яна працягваецца. Таксама суды. Што рабіць? Вось у вас скралі казу. Ёсць германскае права. Што такое германскае права? Гэта калі выходзіць 2 чалавекі і адзін гаворыць, што вось ён, гэты Ульфрык, ён скраў маю казу. А Ульфрык адказвае: вось Ульфрык, ён такі чалавек вельмі паважаны, вельмі аўтарытэтны. Вось гэты Ульфрык, ён там, не ведаю, з Аларыхам разам шоў Рым рабаваць. Ён нават можа быць не вождзом проста, но нейкім ваяром, амаль што аднаго рангу з тым, з кім ён спрачаецца, але ж ён проста круты, ну і, так бы мовіць, самы круты гігачат у гэтай вёсцы. Ён карацей гаворыць, што вось казу я не краў, нічога не рабіў такім голасам, такім тэмбрам, і ўсе яму, да ён круты. Ды нават усе ведаюць, што я вось бачу, як он учора казу нёс, я відавочна не сваю. Але ж, гэты Ульфрык, ён такі круты, што та і ладно, казу скраў, вось скраў, зато ён круты, таму я яго апраўдаю. І Ульфрык, ён сыходзіць з казой, а нейкі Васілька Лацінка, які тут быў, і у якога казу скралі, ён застаўся ні з чым. Але ёсць і іншы светач права. Ёсць царква. Вось да царкве прыходзіш і говорыць: вось, як жа так нельга рабіць? Вось ён у мяне скраў, сапраўды, так, скраў, ёсць запаведзь. Не крадзі, таму вось, ты круты, але ж вы перад Христом вы ўсе роўныя. Усе вы пойдзеце на страшны суд, усе будзеце судзіцца. І таму тое, што ты круты, што ты багаты, што ты бедны, гэта мне нічога не значыць. Ты скраў казу, ты вінаваты. Калі ласка, вярні казу і ідзі пакайся ў сваім грахе. І добра, калі там падыходзіць з болей такімі тонкімі маральнымі пытаннямі. А вось, а калі так, а калі ён мяне падмануў, але ж з-за гэтага падмана ён зрабіў добрую справу, як тут? Вось святар думае і неяк разрашае вось гэтую спрэчку. І вось таксама за гэтай сродку самаарганізацыі царква становіцца вось метацэнтрам вёсцы. Вёсца, яна жыве вакол царквы, і калі гэтую царкву ад вёсцы адняць, кудысьці яна пад землю праваліцца, то у вёсцы здарыцца крызіс, бо гэта быў цэнтр гэтай вёсцы, быў цэнтр людзей, быў трошкі сэнс, таму што вось так, ты сапаеш кожны дзень свой агародзік, вырошчваеш там капустку, вырошчваеш морквачку, але ж ведаеш, што я жыву не дарма. Вось я маладзец. Мы будуем мост, у меня есть дзеці, але ж галоўнае, што ў мяне ёсць Христос. І таксама вось ёсць прадстаўнік Хрыста побач, і ён нам усім дапамагае. Вось, менавіта царква, і нагадвае, што вось, а ведаеце, прыйшлі гэтыя вандалы і арыянцы, яны тут збіваюць, але ведаеце, што збіваць дрэнна. Thou shalt not kill. Як бы ты, сябра мой, забіваць не павінен. Запаведь такая. Так, там ёсць нюансы, але ж вось ты, сялянін, калі ласка, не забівай лепш нікога. Вось менавіта царква ў гэтай крызіснай часы, дзе няма ўвогуле ніякага закона, дзе ёсць права крутога, так бы мовіць. Але ж, акрамя гэтага might makes right, ёсць яшчэ альтэрнатыва. Альтэрнатыва, якая здаецца людзям болей справядлівая. Гэта менавіта аўтарытэт, гэта альтэрнатыва царквы, і вось менавіта гэта і быў такі светач закону, нейкі проблеск нармалёвасці, проблеск таго самага Рыма, які паў. Але ж мы памятаем, што была адміністрацыя, што былі суды, што была ідэя, і што гэта у нейкім выглядзе, але засталося. І засталося вось у выглядзе гэтай каплічкі і гэтага святара. Таксама царква, яна дапамагае не толькі на гэтым простым узроўні, але ж калі ты, нейкі арыстакрат лацінскі, у цябе няма шмат маёнтачкаў, але цябе засталася, бібліятэка. Шмат лацінскіх тэкстаў, нават ёсць некаторыя грэцкія,
ты чытаць умееш, але ж разумееш, што вось у любы момант могуць прыйсці гэтыя арыянцы, каб парабаваць мой маёнтачак і гэтыя кнігі. Так, я іх прачытаў, і любыя мои суседзі яны чытаць не могуць, я не ведаю, куды іх проста дзяваць. Як іх забяспечыць? Бо калі іх зарою, яны сапсуюцца. Вось як захаваць? Ты разумееш, што гэтыя кніжкі, яны каштоўныя. І што з гэтай каштоўнасцю рабіць? Царква прыносіш да святара, ён кажа: о, як прикольна, дай ка мне. І святар адносіць у манастыр. І манастыр робіць копію, а потым цябе назад адносіць. І говорю, што дзякуй, вось ты захаваў гэтую спадчыну нават з тых грэкаў, зноў жа з тых рымскіх часоў, тую мудрасць там стоікаў, або там нават нейкія іншыя тэксты, да нават самі проста нейкія разлікі, што вось у порт прыбыло столькі-то, выйшло столькі-то. Ось усё гэта, але ж гэта можа захавацца дзякуючы царкве, таму што царква таксама светач адукацыі. Вось раней, магчыма, я пайду ў Рым, мяне там навучаць чытаць, пісаць і стану імперскім бюракратам. Добра, а зараз пойдзеш у Рым, там горад 30-тысячнік, а не мільённік, і там капустку вырошчваюць на месцы Калізея. Ну, прикольна, а зноў жа, навучыць чытаць, пісаць могуць толькі ў рымскай каплічкі. Але ж навошта тады ісці ў рымскую каплічку, тады, калі магчыма і тут навучыцца чытаць і пісаць. І вось я лепей пайду да аббата, кажу: вось, калі ласка, я хачу ў манастыр. І нават манастыр, гэта не здаецца нечым, што вось цалкам я абмяжоўваюся ад света, і ад гэтых нейкіх благ я сябе адгароджваю. І выбачайце, якія блага у гэтай сітуацыі? Блага ў тым, што цябе могуць арыяне прыйсці перабываць? Блага ў тым, каб кожны дзень капустку сапаць? Блага ў тым, каб ад чумы, ад хвароб кожны месяц хварэць? Не, вось, гэта манастыр, гэта была лепшай альтэрнатывай, бо там і было і болей бяспечна, і неяк больш адукацыі было, і зноў жа і бліжэй да Хрыста. То есть толькі адныя плюсы для цябе. Просто калі ты трошкі разумненькі, ідзі, калі ласка, ў манастыр. Як бы ў палітыцу, выбачайце, а якая палітыка зараз існуе? Ёсць арыянцы, ёсць лаціняне, якія нічым не валодаюць. І там дзесьці далёка на ўсходзе ёсць усходні Рым, але ж я туды прайсці не магу, бо, выбачайце, я ў Галіі сижу. Гэта дзе ўвогуле ўсходні Рым? Таму так, ты ідзеш у манастыр, там атрымоўваеш веды, і там ты працягваеш гэту спадчыну Рыма. Нават і дробязі, нават і адсоткі, але ж ты іх захоўваеш і перадаеш наступным пакаленням. Вось менавіта дзякуючы гэтым манастырам, перапісчыкам у нас засталося нават частка, але ж усё ж такі нешта з тых часоў рымскіх. Нешта, што мы зараз можам прачытаць і даведацца пра, так мовіць, цывілізаваныя часы Рымскай імперыі. І таму вось царква, яна для рэгіёна становіцца неад'емнай часткай, а што не цэнтральнай. І місіянеры ідуць, і ўсе памятаюць, што вось быў жа Рым, і Рым жа ён такі быў мультыкультуральным, так бы мовіць, заходняй Рымскай імперыі. Там была і тэраконсенсус, нейкія кельты, іберы, кельці-іберы, гала-рыбляне, проста рыбляне, нейкія там германскія федэраты аселі, якія хрысціянства афіцыйнае прынялі яшчэ там на поўначы Афрыкі, штосьці там было. І таксама рымская ідэалогія, яна была такой мультыкультуральная. Яна гаварыла, што вось так, мы імперыя, усё такое, але калі ласка, плаці падаткі, мы як бы вашу культуру, навошта змяняць? Вы жывеце вы тут, і што? Жывеце, далей жывеце. Калі вывучыш латынь, маладзец, можаш там ісці і да нас. Калі латынь не вывучыш, і што? Падаткі плаці, калі ласка. Вось гэты падыход, што, што імперыя, што рымская ідэалогія, яна для ўсіх, часткова застаўся і царкве, бо як бы мы памятаем, што не Елена, не іўдэя, і што хрысціянства гэта для ўсіх. І таму усе в заходняй Рымскай імперыі бачаць, што гэтая царква, гэтая спадчына, гэты сродак камунікацыі, арганізацыі, ён застаўся, і ты заўсёды, кім бы ты ні быў, але ж ты заўсёды туды можаш прыйсці і атрымаць веды, і аддаць сваю бібліятэку, даць веды, каб яны захоўваліся. Магчыма, заўсёды папрасіць маральнай параі,
практычныя парады. І заўсёды магчыма знайсці для сябе ідэалогію, магчыма знайсці для сябе сэнс у гэтай царкве. І вось, якая была роля царквы ў заходнім Рыме. Гэта было, амаль што ўсё для рэгіёна. І яшчэ пра спадчыну Рыма на захадзе. Мова богаслужэнняў была латынню. Калі на ўсходзе гэта грэцкая, там можа быць нейкая коптская, сірыйская, то вось на захадзе мова латынь, бо і мы памятаем, што вось трэба, вось епіскап рымскі сядзіць у Рыме, гаварыць на латыні, суадносна мне таксама, я святар, я павінен гаварыць на латыні. І я маю праводзіць богаслужэнне на латыні. І вось сябры, вось прыхажане прыходзяць, яны чуюць гэтую мову. Так, яны могуць размаўляць, але ж латыні з цягам часу згубіцца. Але яны памятаюць, што вось, але ж гэта тая самая мова Рыма у царкве. Вось царква, вось гэта кавалачак таго самага вялікага, ідэйнага, імперскага, магутнага, без межаў, самага лепшага, самага найвялікшага ў свеце. Вось гэта менавіта тое, да чаго я магу дакрануцца. Гэта нітачка да Рыма, дзякуючы якой я магу стаць трошкі, але рымлянінам, нават калі сам Рым ужо паў. Вяртаемся на ўсход. І ў нас стаіць пытанне, хто такі Христос? Христологос. Слова Христа, але ж логос на грэцкай мове абазначае не толькі слова, але ж і сэнс, і нешта вялікае, такое нешта нераздзельнае і неасэнсаванае, то есть штосьці фундаментальнае. Вось гэта логос, сэнс Христа, прырода Христа. Якая яна? Тому што вось мы адчыняем Біблію. Называюць, што вось новы запавет пачынаецца такое, што вось гэта продкі Христа і вось сам Христос, то есть паказваецца яго чалавечая частка. Далей гаворыцца, што вось так Христос, ён маў чалавечае цела, ён тварыў цуды, трошкі пра нейкія эпізоды гавораць, што вось ён намякае, што вось я з'яўляюся часткай Бога. Далей ён памірае на крыжы і воскрэсае на трэці дзень. І падыходзіць да вучняў і гаворыць, што вось вучні, вы крутыя, ідзіце распаўсюджвайце маё слова, але потым я абавязкова вернуся і улятаю на небёсы. Окей. І які з гэтага магчыма знайсці вывад, што Христос, хто ён увогуле? Ці ён цалкам Бог, бо ён такі круты, ён усё робіў, або ён чалавек, або вось штосьці ў спектры між імі. Што з гэтага магчыма вывесці? І вось гэта пытанне з'яўляецца такім падзельным у тэалогіі, бо менавіта ад адказу на гэтага пытання і залежыць, па-першае, як мы будзем трактаваць Біблію, бо калі Христос гэта Бог, добра, у Хрыста адна прырода, цалкам боская, чалавечая, яна такая рудзіментарная, так мовіць. Гэта значыць што? Бог, як мы памятаем, ён можа ўсё, ён усемагутны. І гэта значыць, што добра, Христос памёр, але ж, бачайце, Бог можа памерці сколькі заўгодна, колькі ён захоча, і воскрэснуць, што захоча, то есть у ніякай ахвяры ў гэтым няма. Бо, памёр. Ты Бог, ты можаш усё, што заўгодна зрабіць, окей. Мы шануем тое, што ты гэта зрабіў, тое, што ты трошкі папакутваў, але ж ніякай сапраўды ахвяры, вось, у нас ёсць жыццё, і у нас фізічнае жыццё адно. І гэтым адным фізічным жыццём Христос паплаціўся. Але калі ісследаваць логіцы, што вось Христос, ён цалкам боскі, то паплаціўся, назад, яшчэ можа паплаціцца, яшчэ назад вернуцца. І ніякай сапраўды ахвяры ў гэтым атрымоўваецца, што няма. Далей, добра, то есть такое трактаванне Бібліі, што вось Христос памёр, добра, Христос Бог, значыцца так рабіць, як Христос, і мне ёсць апраўданне, каб так не рабіць. Христос, ён круты, ён месія, ён казаў нам так рабіць, добра, але ж ён, мне можа быць меней поводу да натхнення, таму што, ён мог усё, я ўсё не магу, я не частка Бога, а Христос быў часткай Бога, таму мне, так бы мовіць, раўняцца на Христа бессэнсова, бо я не частка Бога. Вось гэта такі вынік з хрысталогіі, што Христос гэта цалкам боскі. Далей. Христос – гэта цалкам чалавек.
Вось тут цікава, але ж таксама пытанне, выбачайце, а як тады ён уваскрэс, як тады ён уляцеў на нябёсы, а як гэта ўсе цуды, тыпу, я магу так? Типа, я магу вадзічку ў віно ператвараць, бо я таксама чалавек. Тыпу, Христос гаварыў, што вось вы брату, што як бы брату во Хрысце. Цікава. Пайду вадзічку ў віно ператвараць. То есть таксама ёсць пытанні, і так, вось гэтага погляду трымаліся, дарэчы, тыя самыя арыянцы. Ён быў непапулярны ў хрысціянскай сярэдзе. І таксама магчыма гаварыць, што вось гэта штосьці змяшанае. І таму вынікае пытанне, што вось добра, Христос гэта хто? Усе, як мы памятаем, на ўсходзе вось гэты melting pot ідэй, культур, нацый, і яны ўсе збіраюцца, гэтыя тэолагі. Як мы памятаем, у нас уже быў сабор у 325 год, Нікейскі сабор, дзе сапраўды ўсе сабраліся абмеркаваць прыроду. І зноў жа ў 431 годзе усе сабраліся абмеркаваць прыроду Хрыста. Хто такі Христос? Каб не проста спрачацца і гаварыць, ты не правы, нет, ты не правы. Вось, як бы выбачайце, нет, ён не правы, бо гэта можа цягнуцца без конца. Таму сабіраюцца усе ў горадзе Эфес на ўзбярэжжы сучаснай Турцыі. І як бы гавараць, што добра, у нас ёсць две партыі. Партыя такога чалавека, як Несторыя, які з'яўляецца патрыархам Канстантынополя. І партыя такога чалавека, як Кірыла Александрыйскага, такі епіскап, патрыарх Александрыі. Так, гэта той самы Кірыл Александрыйскі, дарэчы, які фігуруе ў гісторыі з Гіпатыяй. Вось гэтыя два чалавекі збіраюцца і гавараць, што вось Несторыя такой рэч прапануе, што вось, ведаеце, я патрыарх, але ў мяне як бы ў горадзе шмат чаго так не вызнаеце, але я так думаю, што Христос, яго дзве прыроды, боская і чалавечая, але у яго не адна асоба, а два асобы. Два Хрыста ў адным. Вось, як бы, вось, калі ён робіць так, ён як бы уваскрэс, то гэта як бы уваскрэсла асоба, як бы, вось гэта. А калі так рабіў, то яго фігурала тут асоба. І значыцца, Дева Марыя, зноў жа, тут пытанне яшчэ ідзе аб статусе Девы Марыі, таму што каго нарадзіла Дева Марыя? Бога або чалавека? І Несторыя адказвае, што не, Деву Марыю Θεοτокос, Багародзіцай, называць нельга, бо яна нарадзіла толькі чалавечую прыроду Хрыста. Боская прырода Хрыста надалася ўжо потым, але ж зараз, гэта проста жанчына, якая нарадзіла проста Хрыста, проста чалавечага Хрыста, не боскага. Кірыл Александрыйскі яму адказвае, не выбачай, Христорый, ты не правы. Марыя, яна менавіта, што і Θεотокос, што яна Бога нарадзіла, што яна, Багародзіца, што яна, як бы, нарадзіла Хрыста, які адначасова быў і боскім, і чалавечым. Вось яны спрачаюцца, але ў выніку Кірыл Александрыйскі перамагае, Несторый асуджаны еретыком і зняты з паста патрыарха Канстантынопольскага. Нават цікава, што здаецца, Канстантынополь у палітычным плане ён мае быць больш за Александрыю. Але ж у тэалагічным свеце вось свой баланс моцаў. І таму Несторыя выпіхваюць з паста патрыарха Канстантынопольскага, і ён робіць, што ах так, ведаеце, а я пайду прапаведваць у Сірыю, у Лівант, вось вы ідзеце там на захад, да нейкіх брытаў, да нейкія астравы, выбачайце, і там хто жыве ўвогуле. Яно само да іх дакаціцца, ведаеце, куды трэба ісці прапаведваць? Трэба ісці прапаведваць на ўсход. Ось на ўсходзе сасаніды, персы гэтыя, але ведаеце, там яшчэ ёсць рэчка Інд, а за рэчка Індыя, і там столькі людзей жыве, і ніводны з іх пра Хрыста не ведае. Это як так? Без Хрыста жыццё дарма. Яны не будуць уратаваны, калі мы да зараз не пойдзем. Трэба ісці туды, трэба ісці ў Бактрыю, гэта сучасны рэгіён Сярэдняй Азіі, як бы Казахстан, Узбекістан, вось усё гэтае. Трэба ісці туды, а вы ведаеце, ось яшчэ шокавы шлях, вось гэты. А калі усім на ўсход, то там гэта ж будуць катаі нейкія, вось якія жывуць, і
і там мовяць, што там іх таксама вельмі шмат жыве. І таксама ніхто з іх пра Хрыста не ведае. І таму ідуць туды місіянеры, здавалася, ну добра, ну не ведаюць, і што не ведаюць. Але ж з кропкі гледжання хрысціянства тых часоў не ведаюць гэта што? Не ведаюць гэта, калі ты памрэш, вось Христос памёр адзін раз, все, мы маем вечнае жыццё. Бо Христос памёр за нашы грахі, Ён воскрос і смерцю сваёй перамог смерць нашу. Бо як бы мы вось святкуем Пасху, там, калі Вялікдзень, і говорим, што вось Христос памёр за нашы грахі, Ён воскрес, і таму вось мы маем все жыццё вечнае. Ну гэта, так бы мовіць, у спрошчаным варыянце рай. То есть пасля смерці фізічнай мы маем жыццё вечнае ува Хрысце. Добра, але ж пры умове, што мы вызнаем Хрыста і што мы вызнаем як бы Бога. А калі ты не вызнаеш, а калі ты просто не ведаеш, вось добра, ты ёсць нейкі тыпу юдэй у Іерусаліме, гаворыш, што не, гэта, бачайце, нейкі фэйк-месія, таму гэта я не будзе, нейкі фэйк-машыах, таму я вось працягну свае запаведзі. Ну, добра, або ты там нейкі паганец, не платонік, гаворыш, што не, бачайце, гэта лухта. То, ну, у цябе быў шанец, ты яго адкінуў, таму, як бы, рэзультат будзе суадносны. Але ж калі ты не ведаеш літаральна, вось жывеш ты нейкай Індыі, вось нарадзіўся ў сваёй касце, і нічога з табой няма. Вось ніколі ў жыцці ніводнага хрысціяніна не бачыў, ні абводным не чуў. І што рабіць тады? Несправядліва атрымоўваецца. Ты нарадзіўся, Христос памёр і за цябе, і за ўсіх, але ж ты не можаш да яго дасягнуць. Не можаш атрымаць жыццё вечнае, хаця ў цябе такая магчымасць мае быць. І каб гэтай несправядлівасці не дапусціць, менавіта ёсць такі р'янасць місіянераў, каб яны ідуць, здаецца, у нейкія, ну навошта вам у гэтую Персію перціся? Ну яно там пройдзе натуральным шляхам. Навошта вам туды зараз ісці, жыццём рызыкаваць, раптам вас тут там заб'юць і з'ядуць. Навошта лишь гаворыць? Таму што ведаеце, вось хутка ўжо будзе паўмілення са смерці Хрыста. А гэта што? Гэта можа быць другое прышэсце. І ўсё, хто не паспеў, той спазніўся. Таму усім трэба распавесці. Добра, тады паўмілення, добра, яшчэ міленне ёсць, ну тыпу, о, крута, 600 гадоў, але за гэтыя 600 гадоў таксама трэба штосьці рабіць. Трэба пра Хрыста усім распавядаць. Ведаеш пра Хрыста? Ведай пра Хрыста, давай. І таму гэтыя місіянеры так ідуць, так далёка ідуць, што нестарыянцы, яны пахрысцяць адное з мангольскіх плямёнаў сярэднявечча. Кераітаў. І вось паглядзіце на мапу. Кераіты гэта увогуле дзесьці у Азіі, у ўсходнім рэгіёне стэпу, нават не заходнім, там, якія на поўнач ад Каўказа, дзе там рэгіён Залатой Арды. Не, гэта дзе тыя самыя манголы, тыя самыя хардкорныя манголы, так говорить, адкуль Чынгіс-хан выйшаў. Ажно туды дайдуць нестарыянцы і распавядуць і пахрысціць плямёны кераітаў. І не толькі кераітаў. Жонка Хубілай-хана, унука Чынгіс-хана, які будзе кіраваць імперыяй Юань, вось заваяванай мангольска-кітайскай імперыяй, вось яго жонка, яна будзе хрысціянкай, нестарыянкай. І таму, калі туды прыйдзе Марка Пола, ён здзівіцца, што нічога сабе, думаю, тут ніхто пра Хрыста не ведае. Але тут, жонка кітайскага імператара хрысціянка. Нейкі цудоўны красовер атрымоўваецца. І таксама вось нестарыяны ідуць, яны ў гэтым Кітаі яшчэ, яны з імперыі там, то есть гэта з ранняга сярэднявечча, яны ўжо там. І гэта такія хрысціяне, якія больш за ўсіх менавіта ідуць на гэты ўсход, у Індыю, нават там у Індакітай прыйдуць, а паўднёва-ўсходнюю Азію, яны там заўсёды, яны там будуць р'яна прапаведаваць, што вось Христос, іншыя хрысціяне, вы іх не слухайце, мы эфесян не слухайце, мы самыя сапраўдныя. І, дарэчы, так, чаму, вось ладно, добра, хрысталогія, але чаму гэта ўвогуле істотна? Ну так, адна прырода ў Хрыста, две прыроды ў Хрыста. Ну верце вы ва што хочаце, ну не веду, у краіне ў кожнай зараз, амаль што, свабода веравызнання, ну добра, але ж, здаецца, вы ж хрысціяне, тыпу. І што, вы,
як бы нестрыянец, арыянец, халкідонец, манафізіт, вы ж усе як бы таінствы выконваеце, і здаецца, ну, маеце тыпу трапіць, вось як бы атрымаць жыццё вечнае. Але ж не зусім, бо магчыма тут правесці аналогію з заходняй рымскай імперыяй, трошкі адсунемся. У заходняй рымскай імперыі сітуацыя была такая з латынню, што вось латынь гэта, ну, такія мовы, на якую ўжо ніхто не размаўляе, бо як бы все ўжо такія размаўляюць, або на дыялектах, якія ад гэтай латыні адсунуліся ўжо даўно ў іншы бок пайшлі, або на германскіх мовах. І вось гэтыя так місіянеры, якія вось ідуць хрысціць германскія плямёны. Добра, каб пахрысціць чалавека, нам трэба ведаць трынітарную формулу. Et nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. То есть у імя Отца, Сына і Святого Духа. Вось ты хрысціш чалавека, і вось ён хрысціянін, ён як бы мае жыццё вечнае ва Хрысце. Ура, ты вось свой доўг як місіянера, як святара выканаў. Віншую. Але ж, ну добра, ты услыхаў, што вось ты услыхаў вось на слых. Тебе казалі гэту трынітарную формулу, і ты іх не запомніў. І вось калі ты хрысціш чалавека, ты можаш там зрабіць памарачку і казаць «Et nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti». То есть у імя Айца, дачкі і святой духіні, як бы. Што? Ты трынітарную формулу казаў неправільна. Ты пахрысціў не ў імя Троіцы, а ў імя чагосьці. Тыпу, гэты чалавек, ну маладзец, ты запароў хрышчэнне чалавеку. Ён нічога за тваёй тупасці не атрымае. Ён як бы нічога, ён не атрымае жыццё вечнае за як бы тваі памаркі, за тваі дрэннай якасці рэчы. І таму за гэтымі рэчамі, за дэталямі трэба вельмі важна сачыць. За чысцінёй мовы, за чысцінёй богаслужэння, за кожнай дэталькай трэба сачыць і трэба абмяркоўваць, ці так гэта, ці не так, бо ад гэтага напрамую залежыць выратаванне. І таксама ад прыроды Хрыста напрямую залежыць выратаванне. Таму што вось ты кажаш, што ну, Христос, ён такі, але потым атрымоўваецца, што вось, а ён не такі. І ты як бы ўвесь час амаль што і не хрысціянінам быў, і як так увогуле. Таму ад гэтага пытання залежыць усё выратаванне. Бо як бы адна памылка ў такім фундаментальным пытанні, як прырода Хрыста, можа цалкам скасаваць усё твоё выратаванне. Гэта, ну, вельмі важна для людзей тых часоў. Вось менавіта ведаць, чаму і як, і якая прырода ў Хрыста. Ну, добра. Значыць, з несторыем справіліся, добра як бы адпачываем. Але ж прайшло 20 гадоў, і добра, мы вызначылі, што так, арыянца мы ўжо адсеялі ў 325 годзе, таму вось светапогляд, што ў Хрыста адна чалавечая і няма ніякай боскай, гэта, ну, мы не прызнаем такі. Добра, халкідонцаў, нестарыян таксама адсеялі. Але ж ведаеце, то есть у нас ёсць штосьці, у Хрыста дзве прыроды, усе з гэтым згодныя. Так, але менавіта ў якім поглядзе? Вось на гэтай почве узнікаюць пытанні, бо у Егіпце і у Сірыі, у Леванце, у ўсходнім Сярэдземнамор'і лічаць, што так, у Хрыста не зусім дзве прыроды. Гэтыя дзве прыроды змяшаліся ў нейкі мікс. І гэты мікс, гэта і ёсць такая асаблівая, унікальная прырода Хрыста. Яна адна, яна і не боская, і не чалавечая, але штосьці пасярэдзіне. Штосьці такое, што стварыў Бог, каб менавіта даць у выпадку Хрыста. Вось у Канстантынополі і таксама на захадзе, у заходняй рымскай імперыі лічаць, што не. Хрыстос, ён цалкам боскі, цалкам чалавечы, народжаны, не створаны. І вось на гэтай почве і глебе ўзнікаюць пытанні, а хто правы, зноў ж, залежыць выратаванне душы ад гэтага. І таму вось узнікаюць пытанні, што рабіць, як рабіць. Таксама гэты палітычны кантэкст. Левант, ён заўсёды быў лаяльны вось Канстантынополю, але ж і вось у 5 стагоддзі ён пачынае трошкі сепарыравацца, трошкі адыходзіць, як і Егіпет. Гэта былі, так, яны адчувалі сябе часткай імперыі, але ж яны разумеюць, што а можа нам трошкі адысці
у нас свая культура, свой пласт. І вось мы так лічым, а вы так лічыце. Ну, навошта? І таму ў выніку Халкідонскага сабора гэтыя галіны хрысціянства, што мы зараз называем міяфізіты, то есть міяфізіс. Мія – гэта грэцкае слова для адна, а не, адзін, адна, але гэта не проста адна, а гэта адзін нейкім вось закавыркай, таму што ў Хрыста не проста прырода, бо калі проста прырода, гэта монафізіта, тыпу мона, цалкам боская, цалкам чалавечая, монафізіс. Они говорят, што не, гэта міяфізіты, гэта вось дзве прыроды ў адну зліліся, вось у спецыяльна, таму мы міяфізіты. І вось гэты погляд армянская апостольская царква падтрымала, царква Леванту падтрымала і царква Александрыі падтрымала. Але ж вось я гавару, што вось царква Александрыі, царква Леванту, царква Арменіі, а адкуль гэта ўсе адзінкі? Вось чаму у нас няма царквы Анатоліі? Чаму у нас няма царквы Сіная? Чаму у нас няма царквы, паўночнага ўзбярэжжа сучаснай Турцыі? Вось чаму? Вось у нас менавіта ёсць такое аддзяленне. Таму што і на гэтым саборы халкідонскім 451 годзе і вынікае такі канцэпт як пентархія, то есть пентархус, пента, 5. Пентархус, архонт, хто памятае, гэта ты, хто у Афінах княжыў. То есть, зноў жа, грэцкае слова, якое спасылаецца на чалавека ва ўладзе. То есть, 5 чалавек ва ўладзе у царкве. І што гэта абазначае пентархус? Гэта абазначае 5 престолаў епіскапскіх, нават патрыаршых. То есть, ёсць адзін у Канстантынополі, ён адказвае за ўсіх хрысціян у Анатоліі, у Грэцыі, у Мезіі і часткова у Балканах. Ёсць прэстол на захадзе, ён адказвае за хрысціян на ўсю тэрыторыю былой заходняй Рымскай імперыі. Вось як палітычныя межы напрамку ўплываюць на распаўсюджанне патрыархату адміністратыўна. Ёсць патрыарх у Александрыі, бо Александрыя – гэта сталіца Егіпта, гэта мозг проста Егіпта, гэта цэнтр Егіпта. І таму там так сядзяць патрыархі, які адказваюць за Александрыю. Яны прынялі міяфізіцтва, але яны зноў жа прызнаюць халкідонцаў, а халкідонцы яны таксама прызнаюць Александрыю. То есть гэта не цалкам схізма. Яны не казалі, што вы не хрысціяне нават. Не, яны казалі, што мы, выбачайце, мы у гэтым пытанні разыходзімся. Вы, выбачайце, вы заблудшыя. Вы неправільна вызнаеце прыроду Хрыста. Таму так, міяфізіт таксама прэстол Антыёхіі. Антыёхія – гэта старажытны горад, сталіца імперыі селеўкідаў, то есть спадчыннікаў той самай імперыі Александра Македонскага, які ад Македоніі да Індыі і да Цэнтральнай Азіі. Вось гэтая вялікая імперыя потым падзялілася па генералам. Селеўкіды – гэта былі тыя генералы, якія адказваюць за тэрыторыю Персіі, Вавілоніі і ўсходняга Сярэдземнамор'я часткова. То есть гэта такі самы вялікі, самы смачненькі, самы багатенькі кусок імперыі Александра Македонскага. Там увесь гэты тлушчык, увесь гэты цукар, усе гэтыя вішанкі з крэм для крэму ўсяго імперыі Александра і ўсёй спадчыне эліністычнага менавіта былі ў гэтай імперыі селеўкідаў. І Антыёхія – гэта была іх сталіца, ці ўсё таксама было наслоена. Таму гэта быў такі мегагорад з мегаўладай і са сваімі вучонымі головамі. І таму таксама там усталёўваецца патрыархат, які адказвае за Левант. Таксама ёсць патрыархат у Іерусаліме. Так, чаму абавязкова ў Іерусаліме? Таму што Іерусалім – святая зямля, святы горад, ён адказвае за хрысціян святой зямлі. Лагічна. І таму у нас ёсць 5 патрыархатаў адміністратыўнай даліне, таму што ўжо царква занадта разраслася, вельмі шмат хрысціян, і таму нейкае трэба, каб штосьці на месцах кіраваць і каб маць нейкую іерархію, трэба дзеліць адміністратыўна, бо як дзелілі заходнюю і ўсходнюю Рымскую імперыю ў мэтах адміністрацыі, так зараз дзеляць царкву на заходнюю частку і на 4 ўсходніх часткі. І зараз таксама гэтая сістэма пентархіі, зараз яна праглядваецца. У нас ёсць вялікая заходняя царква з епіскапам рымскім, з папам рымскім,
які сядзіць у Ватыкане у Рыме. У нас ёсць Уселенскі Канстантынопольскі патрыархат, які в сваёй сталіцай ліча Канстантынополя, у яго там зараз знаходзіцца галоўны офіс. Не ў Айя Софіі. Айя Софія супынілася, якраз пачалася з яе будаўніцтва Юстыніанам і супынілася ў 1453 годзе. Але ж зараз гэты патрыархат існуе, нават пасля паўстагоддзя панавання Асманскай імперыі, але ж ён выжыў і зараз кіруе хрысціянамі як бы з усяго свету, то есть у Амерыцы, у Еўропе, у Азіі. Калі вось ты праваслаўны, думаеш, вось, добра, я праваслаўны, у мяне ёсць царква, куды мне далучыць? Сусветны Канстантынопольскі патрыархат. Вось, туды ты і далучаешся. Таксама Александрыйскі патрыархат. З цягам часу ён перарос ва патрыархат хрысціян усёй Афрыкі. І паўночнай, і паўднёвай, вось усе, ну, не пратэстанцкай Афрыкі. То есть вось усе хрысціяне у Афрыкі, якія не з'яўляюцца пратэстантамі, бо з імі іншая гісторыя, яны прыйшлі вось не са старажытных часоў, вось гэта ўся Афрыка, яны з'яўляюцца пад Канстантынопольскім патрыархатам. І вось таксама усходнія патрыархаты, яны зараз адказваюць за хрысціян усходу. Хрысціян у Леванце, у Ліване, у Сірыі, у Іраку, на тэрыторыі вось Іерусаліма і Палестыны, Ізраіля. Вось за ўсіх гэтых хрысціян адказваюць гэтыя два патрыархаты: Іерусалімскі і Антыёхійскі. Таму вось гэтыя тэалагічныя спрэчкі тых часоў, яны зараз маюць непасрэдныя наступствы ў гэтым дзяленні хрысціянскага свету. І яны маюць наступствы нават не зараз, але ж нават там. Пасля гэтага Халкідонскага сабору ў 451 годзе пачынаецца паўстанне ў Егіпце супраць улады ўсходняй рымскай імперыі. Гавораць, што выбачайце, да вы еретыкі, вы не круты. Ну, як бы нават афіцыйна некаторыя патрыархі Александрыйскія яны судзілі гэтай паўстанне, казалі, да што вы робіце? Не, яны заблудшыя, але ж яны не еретыкі, яны халкідонцы. Яны не правы ў некаторых частак, але ж гэта не значыць, што яны не хрысціяне. Ну вы што робіце? Мы заўсёды былі пад Рымам, нам з Рымам добра. Ну і паўстанне ў Егіпце давіцца. І зноў жа, Рым, заходняя рымская імперыя, заходні рымскі патрыархат, у яго быў выбар, ці ісці за Халкідон, ці ісці супраць Халкідона. Бо гэтае пытанне на заходняй часткі яшчэ не было вельмі устаканена, бо там было мала вучоных людзей і мала такой грунтоўнай базы, за якую, магчыма, было б, якая за штосьці пахітавала. Таму вось у епіскапа рымскага быў свой выбар, а куды ісці? І ён выбраў, што я застануся з Канстантынополем. Я не пайду ў апазіцыю, я пайду вось за афіцыяльную частку. І гэта яму павысіла легітымнасць і ў вачах Канстантынополя, і ў вачах лацінян, якія жылі на тэрыторыі заходняй рымскай імперыі. Бо яны бачылі, што вось вось наш папа рымскі, ён згодзін з імператарам. Зноў жа, ён за Рым. Ён круты. І вось менавіта таксама магчыма правесці нейкую паралель. Яна недакладная, але ж мне гэта яна зараз прыходзіць у галаву, што гэта быццам бы нацыяналізм тых часоў, што вось я міяфізіт, у мяне ёсць сябра міяфізіт, у меня жонка міяфізітка, як бы і сваіх сыноў, як бы і сваіх дзяцей я аддам за міяфізітаў. І добра, значыцца, але ж як бы я разумею, што я не толькі хрысціянін, і нават штосьці больш за гэтага. У мяне свая супольнасць, у меня ёсць як бы святар, з якімі знаёмы, то есть гэта так, гэта меней універсальна, але ж болей згрупавана, болей неяк сплачона ў рэгіёне. І таксама вось я не міяфізіт, я за ўладу, то есть я за імператара, за веліч Рыма і за ўсё гэта, то есть я халкідонец. Ці наадварот, я ў рэакцыі, я не за ўладу, я манафізіт, я жадаю зменаў і рэформ, якіх не ведаю, ну або я ведаю гэтыя рэформы. То есть вось гэта, ну так, нацыяналізм Сярэдземнамор'я. То есть тут такая хрысталогія, тут іншая хрысталогія, і тут як бы таксама іншая хрысталогія.
Гэта і падзяліла хрысціянства ў першую чаргу. Потым будуць расколы. Гэта быў не першы і не апошні раскол гісторыі хрысціянства, але ж я думаю, што гэта Халкідонскі сабор гэта адзін з самых найвялікшых і найзначнейшых сабораў ва ўсёй гісторыі хрысціянства, таму што вось гэта яго наступствы зараз, на мою думку, самыя адчувальныя ў хрысціянскім свеце. Таксама хацелася б абмеркаваць становішча епіскапа рымскага, як адбылося так, што ён стаў папай і які ён прайшоў такі доўгі шлях. Вось, спачатку так, сцвярджэнне, што ён першы сярод роўных, але ж гэта працавала толькі на заходняй часткі імперыі. На ўсходняй часткі імперыі гэта было нават, глядзелі на яго тыпу так, але не, дзякуй. І вось, як бы з цягам часу падае заходняй рымскай імперыі, аўтарытэт папы зніжаецца і зніжаецца. Але ж Юстыніян прыйшоў. Юстыніян, ён як бы спрабуе палепшыць справы, таму што заходняя частка імперыі, зноў жа пад яго юрысдыкцыяй, там жывуць лаціняне, і яны ўжо прызнаюць аўтарытэт епіскапа рымскага, і з гэтым ён штосьці робіць. Ён як бы збліжае царкву Канстантынополя, патрыархат канстантынопольскі, патрыархат і вось епіскапат рымскі. Таксама Рым знаходзіцца такой марынеткай у Юстыніяна, бо ён туды садзіць епіскапу, высаджвае, як бы гэты епіскап не паруланы, добра, у мяне ёсць там войскі, і тут ёсць нелаяльны епіскап. Ведаеце, што рабіць. І вось у наступным годзе епіскап ужо іншы. І гэта падрывае трошкі аўтарытэт заходняй царквы. Ён будзе ўсё падаць і падаць. Як бы, якое ўжо падпарадкаванне, выбачайце, Канстантынополя Рыму? Рым 30-тысячнік, і гэта ўжо далёка не той мільённік, калі ён быў. Зараз папы рымскія, яны, нават калі прыйшлі гуны, то ці б маглі б яны спыніць іх, як у 40 годзе, калі прыйшоў у Атыла ў Рым, да яго выйшаў папа і адгаварыў яго, як бы, не рабуй. І гуны не рабавалі Рым. Але зараз, па-першае, што рабаваць у Рыме, па-другое, а ці мае ўвогуле зараз такую вагу папа рымскі? Добра, ён мае палітычную вагу сярод аграрыяў і сярод мелкай арыстакратыі на тэрыторыі заходняй рымскай імперыі і не ўсёй. Вельмі, вельмі магутны чалавек. Я як бы увесь усход, ён трапяшчаў перад ім. Але ж не. Вось, і аўтарытэт папы рымскага, вось з-за гэтых маніпуляцый Юстыніяна, за ўсё гэта ён ўсё падае, і падае. І ў 7 стагоддзі нават камічнай сітуацыі адбываецца. Вось, так, усходні Рым ён трошкі слабіць хватку Італіі, але ж ён усё ж такі захавае вось гэтыя тэрыторыі, тое, што мы назвалі тэрыторыі папства, то есть гэта вобласць Лацыё, горны перашэек і частка усходняй Італіі. Вось, калі вы бачылі папства на мапах, то там, а чаму яны такой формы? Вось, яно ўсё сярэднявечча было, і нават да 19 стагоддзя, да рэсэрджымента, вось, да з'яднання Італіі, вось, папства мала менавіта такі погляд. Чаму так? Таму што гэта былі апошнія усходнерымскія фарпосты ў гэтым рэгіёне, ў рэгіёне Італіі. Вось папа, ён знаходзіцца пад уладай, менавіта пад залежнасцю ад Канстантынополя, ад патрыярха і ад імператара Канстантынопольскага. І вось папа, ён падае, і калі Канстантынополь канчаткова сыходзіць з Лацыё, да яго прыходзіць, нейкі герцаг Спалета, які ламбард. То есть ён прыйшоў у 6 стагоддзі, у 7 стагоддзі, тыпу, з-за гораў, з Альпаў, засяліўся тут і казаў, што я герцаг Спалета. Вельмі прыемна. То есть, як бы, калі б ён пайшоў на ўсходнюю рымскую імперыю, то ён бы быў менш за одну правінцыю, за одну дыяцэзу. Але ж ён проста зараз, у яго рэгіёне, ён улада. Ён, тыпу, прыходзіць да папы рымскага, пастаўляюць ножычы да горла і гаварыць, што папа рымскі, калі ласка, карануй мяне імператарам. І папа рымскі ў Рыме 30-тысячнікі карануе герцага Спалета імператарам заходняй рымскай імперыі. Вось, вы разумееце проста, наколькі дэградаваў інстытут папства падчас гэтых цёмных вякоў. Так, на месцы для сялян, для гарадоў, для вёсачак царква ёсць усё, але ж у вялікім палітычным плане, у сусветнай палітыцы, прыярытэт і вага папы, яна настолькі нізкая, што
нейкія герцагі, яны больш за яго. Герцагі, не каралі, герцагі проста. І вось папства яно шукала, вось здаецца, ну ўсё. Здаецца, зараз яно ўжо стане адміністратыўнай часткай Канстантынополя. Зараз зноў жа прыйдуць рымляне з усходняй, рамеі гэтае ўсё зробяць, і я стану зноў жа епіскапам, які будзе падпарадкаваны патрыарху Канстантынопольскага. Але ж у пачатку 9 стагоддзя прыходзіць такія плямёны, як франкі, і ўжо і закручваецца гісторыя сучаснай Еўропы з аўтарытэтам папам рымскім, з супернічам, хто галоўны імператар, не рымскі імператар, ужо свяшчэнны рымскі імператар, або папа. І вось ўсе гэтыя войны 17 стагоддзя, вось усё гэта, яно ўжо з'явіцца пасля 9 стагоддзя. Вось таму да гэтага папства перажывае нейкі неверагодны ўпадак. І што ў нас ёсць па выніку? У нас Сярэдземнамор'е падзелена на патрыархаты, падзелена па хрысталогіі, вось па гэтаму нацыяналістычнаму прынцыпу, падзелена ці ты за імператара, ці ты супраць імператара. Яно, але ж хрысталогія зноў жа аб'ядноўвае, робіць вось гэтай супольнасці болей сплочанымі, болей адзінымі. Мы не проста хрысціяне, але ж меафізіты. Вось ведаеце, вось у Канстантынополі не меафізіты, а мы з табой меафізіты, і мы нейкія асаблівыя з табой. І таму у нас будзе свой асабовы шлях. У Егіпта нашага будзе свой вялікі асабовы шлях. Пайшлі місіянеры на ўсход, на захад, каб абагнаць адзін аднаго, бо калі прыйдуць іншыя місіянеры з іншай хрысталогіі, то не пахрысціць чалавека, але ж ён не атрымае выратавання, бо хрысталогія дрэнная. І таму трэба паспець, і таму гэтая гонка місіянераў, яно вось я хутчэй, вось гэта павялічвае насамрэч хуткасць распаўсюджвання хрысціянства за гэтага. І таму менавіта ў другой палове першага тысячагоддзя, менавіта ў гэтых цёмных часах, і асабліва потым, калі Еўропа яшчэ выкарабкаецца з гэтых цёмных часоў, вось гэтае місіянерства, яно быццам бы паляціць на хуткасці вось у космас далей. Трэба ўсіх, і ў Сібір, і манголаў, і сасанідаў, і кітайцаў, усіх трэба ў Хрыста. Таксама саборы паказваюць, што магчыма суіснаванне меафізітаў, манафізітаў, халкідонцаў. Мы розныя, але ж варта памятаць, што мы хрысціяне, што мы можам узаемадзейнічаць адзін з адным. То есть парадаксальна. І раздзяленне, і аб'ядноўванне, і нейкае сяброўства ўсё ў адным. І царква, яно ўсё з'яўляецца як і на захадзе, так і часткова на ўсходзе. Да і проста за вынікаў гэтай хрысталогіі, за вынікаў сабыццяў сабораў, за вынікаў місіянерства, за вынікаў упаду ўлады на захадзе, за вынікаў калегіяльнасці на ўсходзе і таксама раздзяленне царквы на ўсходзе. Вось з гэтага і выплываюць асновы сучаснай Еўропы. Бо калі мы зараз паглядзім на рэлігійныя мапы, на культурныя мапы, то мы пабачым, што так, ёсць нейкая карэляцыя паміж мапамі 6 стагоддзя і мапамі нашымі. Бо вось у раннім сярэднявеччы закладваюць засновы той сучаснай Еўропы, што мы зараз ведаем. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Мне падабаецца гэтая тэма, таму я проста гэты незвычайны стрым, так, ён не пра гісторыю, ён нават болей не пра... але ён болей пра грамадства, пра тое, аб чым супакоілася грамадства, тым, аб чым яно думала, чым яно жыло і чым яно натхнялася. Спадзяюся, вам таксама было цікава пра гэта паслухаць. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Да пабачэння.